Гаспадар Павел, добрый день, гэта Радыё Свабода. Скажите, калі ласка, людзі часта пытаюцца і ў нас у тым ліку, якія наступныя дзеянні? Мы сёння агучылі рашэнне ці прапановы прэзідыума Координацыйнай рады, які у наступным. Першым, мы пацвярджаем свой падыход ад неабходнасці расследавання ўсіх тых актаў гвалту ў адносінах да грамадзян Беларусі. Зразумела, што мы не можам гэта пазаставіць без рэакцыі грамадства. Мы будзем патрабаваць, каб заканадаўства нарэшце ў нашай краіне дзейнічала. Па нашым звесткам дзесьці каля 700 матэрыялаў пра здзейсненыя злачынствы ў адносінах да наших громадян знаходзяцца ў следчым камітэце, і мы лічым, што павінны быць распачаты крымінальныя справы. Зразумела, вызваленне палітычных вязняў гэта адзін з важных аргументаў. Другі тэзіс гэта парушэнне выбарчага заканадаўства, і мы праводзім зараз судовыя працэдуры, зразумела, гэта штабы, каб Верховны суд разгледзеў вельмі дакладна прадмет гэтай справы і прыняў адпаведнае рашэнне, што па фактам фальсіфікацыі, каб гэты працэс быў адкрытым. Гэта таксама вельмі важна. Я думаю, што выснова можа быць толькі адна, што павінны адбыцца новыя выбары. Што тычыцца дадатковых крокаў, мы ўладзе заўсёды кажам, што мы гатовыя да дыялогу. Мы прапановваем гэты дыялог. Мы бачым, колькі людзей выходзіць на вуліцы Мінска, гарадоў Беларусі. Гэта людзі неарганізаваныя. Гэта сапраўды воля народа. І вось калі гэтую волю народа не чуюць, мы прапановваем наступны крок. Тот депутат, который молчит, не наш депутат. Гэта значыць, што депутаты Палаты прадстаўнікоў, якія не выказалі сваю пазіцыю і стаўленне ў адносінах парушэння правоў чалавека, гвалту ў адносінах грамадзян нашай краіны, бачылі парушэнне заканадаўства на сваіх выбарчых участках. Яны, кожны грамадзянін, які пражывае ў гэтым округе, можа ініцыяваць адкліканне гэтага дэпутата. І гэта наступны крок. Яны павінны разумець, што яны будуць адказваць сваім мандатам. Гэта ў рамках закона. Другі крок гэта адкліканне мандатаў мясцовых дэпутатаў. Бо калі мы паглядзім, што адбывалася менавіта на месцах, не толькі на цэнтральным узроўні, гэта таксама павінна была быць рэакцыя дэпутатаў усіх узроўняў. Хопіць, каб яны былі статыстамі, хопіць, каб яны толькі націскалі кнопкі, хопіць, калі яны не выказваюць свае падыходы і думкі. Мы хочам бачыць тых людзей, якія выказваюць думкі, дэпутатамі тых людзей, якія выказваюць думкі народу. Большасці людзей, якая зараз выходзіць на вуліцы Мінска. І трэці крок, ён не новы, але мы будзем прапаноўваць зноў стварыць ініцыятыўную групу па правядзенні рэферэндума вяртання да Канстытуцыі 1994 года. Мы не кажам пра тое, што мы хочам вярнуцца ў 94 год. Не, мы хочам, каб дзейнічаў закон у адпаведнасці, з якім была змяняемасць улады. Гэта вельмі важна, гэта падстава, гэта не анархія, гэта не крызіс, гэта не хаос. Гэтым жыве ўся Еўропа. Давайте паглядзім на еўрапейскія краіны. Ці там, дзе змяняемасць улады хаос, анархія, чаму нам спрабуюць пераканаць, што калі зменіцца ўлада, адбудзецца анархія ў дзяржаве? Не. Мы ставім гэтыя прапановы ў рамках дзеючага заканадаўства. Ініцыятыва, конечно, наша, але людзі самі павінны вырашыць, ці яны гатовы кожны ў сваёй акрузе ініцыяваць гэты працэс. А вынікам будуць новыя выбары, і ў тым ліку дэпутата канкрэтнага вокруга, які будзе адкліканы, канкрэтнага дэпутата мясцовага ўзроўня. Зразумела, будуць цяжкасці, зразумела, будуць перашкоды, але мы павінны ісці законным шляхам. Калі гэта таксама не будзе рэакцыя, будзем глядзець пра далейшыя крокі. Напэўна, людзі чакаюць перамен. І перамен тым не толькі, што мы выходзім і кажам сваё слова зараз, але ў тым, чтобы менялася заканадаўства, меняліся людзі, якія кіруюць намі. Скажите, вот люди шли мирно, мы сами шли ў гэтай калоніі, глядзелі за тым, што адбываецца, і раптам мы бачым у цэнтры Менску калючы дрот, якім частка тэрыторыі адгароджаная ад людзей, і шэрагі амап. Як вы да гэтага ставіце? Вы ведаеце, я скажу так, калі быў рэферэндум пра дзяржаўны сцяг Беларусі, я галасаваў за чырвона-белы сцяг. Калі я працаваў амбасадараў, я казаў, што я не магу пазволіць, каб хтосьці нагамі хадзіў па дзяржаўным сцягу, які выбрала большасць жыхароў нашай краіны. Мы не будзем дыскутаваць, як быў праведзены гэты рэферэндум, але
Факт быў факт, і ён быў юрыдычна замацаваны. Але з павагай трэба ставіцца да гістарычнага сцяга і казаць пра тое, што там гістарычны сцяг, калі будзе знаходзіцца побач музей Вялікай Адчайнай вайны, гэта абраза? Абраза чаго і як? Давайте паглядзім на суседнюю краіну, Расійскую Федэрацыю. Так што, сённяшні дзяржаўны сцяг, гэта таксама ён быў у руках розных людзей, розных пунктаў гледжання, розных гісторый, якія здзяйснялі тыя ці іншыя дзеянні. Так што і Расія павінна адмовіцца ад гэтага сцяга. Гэта ўсё дыскусія абсалютна ні пра што. Мы, паглядзіце, шмат людзей ідзе, глядзіце, чырвона-белы сцяг і сённяшні дзяржаўны сцяг. Мы не дзелім людзей па сцягу. Мы хочам быць разам вырашаць наш лёс, каб наш голас быў пачуты і улічаны. Нарэшце, настаў час. Дзякуй вялікі. Павел Латушка, цяпер сябар каардынацыйнай рады, якая выступае за дыялог паміж пратэстоўцамі і тымі людзьмі, якія цяпер знаходзяцца пры ўладзе ў Беларусі.